Вітаночки, добрий ранець. Зараз ви бачите, тут у нас ідзе запампоўка гульні. Але гледзячы на тое, як у нас гэтая справа была ў мінулы раз, то не апошні раз вы гэта бачыце. Чакайце. Усё, працягваем. О, слухайце, гэты грыбаед. Шыкоўны дядька грыбаед. Говори. Вас собирается напасть на нашу деревню. Пока мы говорим, он собирает стволы. Мои друзья тоже в беде. Что сказали по радио? Их увели в какую-то ПБ. Вас хочет взять выкуп, а потом их продать. Это хорошо. Время есть. Джейсон, прошу, будь за нас. Ракьет убьют. Если сможешь испортить оружие, это ослабит Васса. Легче убить. Сделаю. Я знал, что на тебя можно рассчитывать. У мяне ўражанне, што нас выкарыстоўваюць. Оружие в джунглях в лагере лесорубов. Сначала отключи сигнализацию, да? Если она сработает, пираты будут охранять оба тайника. Выкради взрывчатку, а потом уничтожь оружие. Понял? Ладно. Дамовіліся. Галоўнае пытанне. Давай, пагнали. Геть. Чакай. З чурлівасцю, як у нас з адчувальнасцю. А можна... Ось так. О, ось так будзе лепш. Так, мапа паглядзець, дзе мы знаходзімся. Мы знаходзімся каля вёскі Аранакі. Нам бы яшчэ вось гэта. Нешта тут пра Рак'ят. Нам сюды кажуць ехаць, правда? Кажуць, дапамажы Рак'ят. Вежаў тут няма? Няма. Давай вось... Можа, варта, слухайце, вось так зрабіць. Угу. Вежу, а потым сюды. Тым больш, што тут выпрабаванне ракет. Дзе? У які бок нам рухацца? Вось туды. Значыць, гэта вось тут гэтае выйсце. Окей. І тут у нас няма ніякага транспартнага сродку. О, лодка нейкая. Так, да, дарэчы, я сабе ўсталяваў тут, бачыце, глушитель. Паспрабуем на лодцы. Ну як на лодцы, у сэнсе на скутары гэтым. Дасягнуць гэтай вось вежы. Захопім яе і адчынім мапу, правда? Хаця б кавалачак. Так, як я казаў учора, не атрымалася ў мяне на гэтым тыдні, на бягучым тыдні пагуляць, праз тое, што ў нас да халеры працоўных абавязкаў у нас у мяне. Так, а вось і вежа. А вось і вежа, шыкоўна, шыкоўна. Я так разумею, нам на базу. База вось акурат такі там. Мы тут пакуль што выпрабуем нашу зброю новую. Мне так на Q не... Блядь, не тое. Чаму на трэцюю кнопку гэта граната нейкая? Чаму не на G? Халера цябе бярэ. Так. Олдскул, вітанкі. Вітанкі, шановны. Як ты, што ты? Учора заляцеў, распавёў толькі, што лічыш, чакаеш на адлічэнне сябе. Неяк сонна гэта выглядала. Можа, змяніў ужо меркаванне сваё ўсё ж такі. Наколькі я памятаю, тут жа ж ніхто не бароніць гэтай вежы, правда? Ну, прынамсі тыя дзве, якія мы вызвалілі, ніхто і не абараняў. Казаў я і пабачыў ужо 3, а не 2. Ага, 2 стрэлы трэба.
Мабуть, у голову просто не потрапляв. Ні, ось я ще мару і чекаю. Сором на твою голову. Ля, тут у нас, глядите, аж ну два пункти, які треба собі одобрати. Що за динозаври? За козлом полюють. Я вже не пам'ятаю, до речі, що нам треба там на крафті, треба буде поглядіти. Пам'ятаю, що козлов ми уполювали, то бок скуру козліну нам не треба збирати уже. Чекай. Туди-сюди. Ох, только что, Дремир. Гранатка полетела у меня. Як тільки так одразу. Будем душить. Вітанки, Дремир. Рада тебе бачити. Так, де тут є ще драбіна? А, драбіна з гэтага боку доступна. Трек. Тоді, вітаночки, які люди зайшли до нас на стрім. Вітаночки, мой Тодор. Сьогодні увечері, до речі, ми з Реліфом домовилися на Voice... нейкі там... Voicecraft, неяк так зоветься. Гэтая гульня космічная. Так што яшчэ будзе ўвечары стрім. Пасля 7 па Польшчы. Містер 8-біт патата, вітанкі. Нарэшце я не сплю гэты час. Нішто сабе. Як ты сабе такое дазваляеш? Амаль сярэдзіна дня. А працаваць хто будзе, грошы зарабляць? Хто багемцы будзе на цыцачкі скідаваць, а? Так, тут скрынька яшчэ. Да рэчы, заўважце, як у трэцяй часціне менш пафасу. То бок, вызваліў вежу, ну і добра. Тыпу такія. Вызваліў, да і вызваліў. Ось так, трэба мець добрыя нагавіцы. Лівайсы, напрыклад. Каб вось такое рабіць. Ой, зараз мне будзе лівайсы. Я ж казаў. З задавальненнем дазваляю. Жыццё без будзіка, цудоўнае жыццё. Не ведаю. Не пагаджусь. З будзікам таксама няблага. Не скарджуся. Так, адзін з гэтага боку. Пашарпаем с ракай. Так, кажуть, сюди падысці. Ну давай. Тут мы павінны скрасці паводле нашай задачы дзве выбухоўкі нейкія. Так. В лясную вёску. Мы тут уже. Вот лагерь. Ищем сигнализацию. Так, адзначайце ворагаў. А ворагаў мы адзначаем на гэтую клавішу, правда, на Z-ку. Сігналізацыю адную бачу толькі. Ля. Разваліўся ды спіць. А вось ще адзін. Боже, надо сидзі. Як я не люблю гэтыя падказкі, якія не прыбіраюцца. А іх мусіш адчыняць. Так, я так разумею, тут у нас хлопец стаіць, правда, не?
Так. Там хтось є. А прош скрині нічого не бачу. Ну что, перша ахвяра, давай. Ты будешь у меня перший. А чому не лутається він? О. Так, дороги, лекс-флекс, вирвові танки. Хабана, ну все логічно, воргов на Z-ку. Ну, штасті є стюгетенс, правда? Так, ось, мабуть, того треба прибрати. Ведеться, ось гэтага чаліка, який на версі стоїть. Адзінае толькі вось з гэтым драпежнікам невядома, што рабіць. Ці ён на нас адрэагуе, ці не. І вось той кавалачак базы таксама. Тут воняет. Мыцца трэба было. Так. Я так разумею, все. Сигнализацию уже не отключить. О, бачите, еще там была. Ну, блядь, потрап ты, божухна. Так, збираємо усё. Не, ну, в принципе, мы что выключили сигнализацию лишь, правда? Ого. Съебарен. Ап, хутка. Что это за оружка была такая другий раз? Ого. Так. Отлично сработано. Теперь расскажи про своих друзей. По рации сказали, что вас снимает видео с ними в ПБ. ПБ. Пиратская бухта. Мы называем ее закатной бухтой. Это одна из их тюрем. Понял. Помни, Джейсон, сила, что ты черпаешь из пути, поможет победить. О божухна. Сілы гэтыя тыя. Мне падабаецца, як тая котка ўсё гэта ўспрымае. У нас тут вайна, немцы. Я там сядзіць сабе чыліць. Тут мясо кідаецца, ого. А ёсць у наяўнасці МС-16? Ой, трэба ў краму глядзець, слухай.
недзе. А во. Так, штосьці мы тут ще пропустили. Так, тут 2 скрині. Нават 3. Замучили чалавечка. Яна імба, тут добра буду мець на ўвазе. Раптам патрапіцца, дык возьмем сабе. Так, 2 скрыні, одна тут, а другая, так разумею, там недзе наверсе. Оу. Доступ з вады не можа быць. Так, что тут ще у нас засталося? Тут малое. Далеко меня посылають. Наступную задачу. Далеко. Так само каля вежы, слухайте. А, я хотел поглядеть яшчэ крафт. Старэнне снадаб'і гэтые зразумела. Нейкі зверабой, што ты робіш? Наносіць падвышаныя пашкоджанні жывёлам падчас бітвы. Добра, дзякуй, як-небудзь. Паселенне пачуццяў. Это ўсё не тое. Мне вось, калі ласачка, гэтае патрэбна. О, мне патрэбная скура акулы, выдатна. Херня засталася. Так, тут мне патрэбна казуар, гэта птушачка. Заплечнік тады, што? Тапір. Тапір гэта траважэрная. Медыцынская, ну так сабе. Свіння. Зразумела. Просты кабан. Дзіка трэба забіць. Оленя трэба забіць. Можа быць леапард, дарэчы. Ён тут побач з намі маецца. Зноўку кабан. Так. І дінга. Гэта ў нас сабака. Чуеш ты? Мне тут показалі, што патрэбная твоя скура. Ой, не твоя. Не твоя, але мяркую, што прыдасца ўсё роўна. Ну ёб, твою мать, ну прыцэлься ўжо. Дзе там гэта е? Дзякуй Богу, знайшлася. Так, сядаем в машину. Поехали. Ебать, бляха. Гонщик мамкин. Так, сюды, потым куды? Лепей налево, падаецца. Бо я тут не бачу ніякіх пераходаў на гэтую выспу. Ёсць адчуванне, нібы лепш па моры нават вось тут праехаць, калі там ёсць нейкі шлях. Тоді так, я зноў тут, што адбываецца. Вайна! Вайна! Нас, карацей, прынялі. Далі звездзелёў. Вось, і мы зараз злыя. Бадзяемся, шукаем сабе прыгодаў. Так, сюды давай. Ось так ось, бачили?
Лекар ад Бога, як кажуць. Шкода анімацыя. Курва дзікунства, так, можна і так паведаміць. Що ви, бляді, тут, а? Распаўсюдзіліся, размножиліся нейкім чынам. Хто дазволіў? Так, нам куды мы тут? Чакай, дзе я? Дзе я? Хто я? А вось я. Вось не разумееце, ёсць нейкая сувязь паміж нашымі гэтымі выспамі двумя. Паехалі. Ты не той націснуў, тады трэба было W націснуць толькі. Чамусь я яшчэ дома правешарыў на хутар без дзікунства. Так, о, бачыце, тут у нас баска ёсць. Сніпер. А у мяне сніпкі няма. Не, ну як, яна ё, але там СВД гэтая гаўняная. Цікава, мусяць быць вечары на гэтым. Так, мусіць быць так. Так, той сочыць, гэты сочыць. Что ты там сераш? Нужно глядеть в оба. Соберись. Это... Не дай мне. Ты як выжыў? Я подниму тревогу. Подниму тревогу. Падняў. Челюсть свой падымі. Гаўняк. Гэта быў ветер, не кажы. Ветер у нагавіцах. Так, чакай. Тут нейкая яшчэ у нас ёсць задачка. Тыгрыс. Тыгр, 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 тыгр. Так, дзе моя кропка? Вось яна там. Часці падавалася, што мы тут павінны быць каля мора нейкага, не? Ну, у сэнсе выйсці да вады мусіць быць. Я чора злева бачу. Во, вось яна вада, вось тая выспа, якую я бачу ўжо. Та што ты, бляха, ўжо не можаш скочыць нармалёва? Так, чакайце. Паколькі мне трэба скура акулы, я так мяркую, што ў ваду лезці проста так не трэба. Правда? Інакш нам не адгрызе нешта. А во, во-во-во. Купі зброю. А мне ж казалі на мінулым стрыму пататы, што зброя бясплатная падае. Бескаштоўная, калі мы тут проста вызваляем гэтыя вежы. Я ж гэтым і займаюся, па сутнасці, зараз. Бягу па сюжэце і вызваляю вежы. Лавіна жыўца на сваю нагу, так. Ведаеш, каб тут была механіка проста нагу засунуць вось так вось у гэтым вось месцы, напрыклад. Было б шыкоўна. Я б палавіў бы. Ну дзе ты? І класная, сюды хадзі. Мне размова да цябе ё. Ён, падаецца, прынцыпова бегае з адной пушкай усю гульню. Та што ты кажаш? Олдскул. Калі такое было? Паглядзеў 6-й Far Cry, усё, я там знайшоў проста сваю пукалку. З ёй бегаў. Вельмі падабалася. Вось 4 мы, дарэчы, змянілі, калі не памыляюся, 6 гармат. І апошні сет, які быў у мяне, я выкарыстоўваў толькі 3 ці 2 стрымы апошнія. Так, што там чорнае было? Хто там мяне бачыць? Адкуль?
А у сенсі не почули. Гей! А як же стелс? Блять. Зараз мені тут дадуть криху стелсу. Ну ви бачили гэта? Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Из воды и отсюль. Не, у пизду гэты стелс ваш. Слухайте с вашими гэтыми. Воу-воу-воу! Тиши, тиши, тиши. Отлично сработано. Теперь расскажи про своих друзей. По рации сказали, что вас снимает видео с ними в ПБ. Зараз буду, бляха, просто с калашом ебошить усіх. Бухта. Мы называем ее закатной бухтой. Это одна из их тюрем. Понял. Помни, Джейсон. Сила Леопард, добре. поможет победить. Зараз мы им тут дамо прикурить. И они у меня посмалять. Живелки. Не ебите деду Рондель. Вырве. Запрягается уже там. Чакай, дай поглядеть еще, что там запрягаешься. Давай, сделай что-нибудь. Ходи сюда. Где он? А, ён внутри сидит. Есть такое уражение. Блять, тебе тут не хапало, чуешь ты? Моё. Черти. Так, яна подплыве, а ты її прикладом. Ні, тут тільки можна мачете. На жаль, я б прикладом побив би у пису. Акулу. Фоточка моя, де ти? Пескурка такая была добрая. Слухайте, вось гэта ўжо сістэматычна. Мне падаецца, гэта 4-ці 5 раз, калі мы губляем жывёлу, якую забілі. Ось яна ж тут была, а мне ягоная скоро была патрэбная. Паскудство. Все ж таки 12-й год гульні была зроблена. Да халеру часу прайшло. Усё перастала працаваць ужо. Эй, вітаначкі. Усё наново, усё праёбана. Так. Мне вось гэта падабаецца. Адзінае што, дзе там вежа, вось там вежа. О! Блять. Оба-на! Да плыві ты, ёб твою, на шифта. А то зараз приятельки, коллеги, блядь, приплывуть. Давай. Немагчыма, бо што? Бо ты, гандон, маеш ужо поўную валізу. Дзе тут гандляр хоць які? Так, продаж. Быстро продаж. Так. 17 предметов. Хутчэй. Каб толькі не зніклі, слухайце. Так, одна засталася ўжо. А ну яшчэ давай. Як вас подклікаць? Утё-тё-тё-тё-тё-тё. Утё-тё-тё-тё. Дзе яны? Ага.
Давай ближэй. Далёка до тебя плыть яшчэ. Ось так ось. Бачили, як я? Зараз за сраку хроп. Яна ў космос паляцела. Так, выбуховка эдишн. Так, стварэнне прадметаў. Недзе мы тут знаходзілі, чакай. Во. Сюды яго. То бок мне засталіся па сутнасці кабаны, свіня адна патрэбная, там яшчэ леапарды і што там было? Каб хто нагадаў? Тапір. Во, тапір патрэбны быў. Добра, я задаволены. Што тут у нас? Вінтоўка мне патрэбная. Сніпка, так, СВД, йо, М8700. Йо, мне грошай няма. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Кулямёты, аўтаматы. Чаму 0? Так, усё. Для РПГ. Чакай. 1000 доляраў. Не халера. У нас няма. Трэба гаманец прапампоўваць, ведаеце? 2000 мы толькі можам мець. Гаманец, дзе ты? А на гаманец мне трэба што? Казуар. Во, яшчэ птушачка гэтая патрэбна. Трэба будзе яе шукаць. Давай, хлопча, пагнали. Потиху. Так, один бабах, мінус 3 акули. Ти упевнений? А ну, чекай. Яны ж побач не плаваюць, дарэчы. А вось гранатай кинуть па акуле гэта так. Гэта мусова. А ну, дзе ты? Рыба дурная. Не бачу. Трошки пазней тады. Але трэба праверыць, мне падаецца, гэтую торыю. Вядома, ты прыдурачна будзеш у ваду падаць. Алло? Эрнхард? Привет, это Дейзи. Я взяла телефон доктора. Как там поиски? Продвигаются. Ты как? Хорошо. Доктор переселил меня в пещеру под домом. Тут безопаснее, учитывая, что пираты приходят к нему каждый день. И слушай, я кое-что нашла здесь. Тебе понравится. Хорошо. Встретимся там. Надеюсь, с друзьями. Класс. Пока. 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 Яшчэ ноут лутані не ўпэўнены. Не ўпэўнен? Не, ну трэба праверыць. Трэба праверыць. Я разумею, што можа быць і жарт, і гэтак, і гэтак. Але ж гэта, мне падаецца, гэтыя гульні прышпільныя, што трэба эксперыментаваць з геймплеем. Недзе трэба па стэлсе праходзіць, а недзе так вось у лоб проста. Ну, я, вядома, стэлсер такі сабе. Усраты. Вось, але... О, ля, тут тотэм нейкі яшчэ і 2 скрыні валяецца. Вось, але, тым не менш... Паспрабаваць трэба. Гэта ж... Усё ж такі, так бы мовіць, выпрабаванне непасрэдна самой гульні. Я, ведаеце, зараз пра што падумаў? Мы учора ў Лонгдарку шукалі каністр з палівам, каб ліхтар заправіць. Я бачыў, зараз каністр такі, о! Ліхтар трэба заправіць. Сука.
Ой, лонгдарк головного мозгу. Так, ну что, там мне пешки, подається, було недалеко. Правда ж? Недалеко яно тут. До речі, у нас олені тут є, а мені олені потрібні. Мені не подобається, що пістолет, який у мене мається, потребує 2 стріли. Как ворога забить. Я хочу такі, які успішні за мною. Револьвер, видаєте? Как такі гуць. Один раз і назавсюди. Так, і що ти тут сочиш? Холодное пиво? Пиво зло. От пива живот расти. Треба взять. Треба було помыться. Так, -1, добре. Бессенсовная скриня. Давай поглядим, что у нас тут мається. И кто у нас тут? Один, другие. Жовтенькі, жовтенькі, корисненькі. У його альбо ключик, альбо грошик, ковшпак. Так, може нехто ще у будинку буде, там поглядим. Давай поспробуємо ще раз у стелс. Може там я нечто не так зробив. Та мені подається, я все так зробив. Так, срака розпердака. Я розумію. Ля. Ніхуя собі поливає, бачите, який напор. Що він пив, цікаво. Так, тут у нас кобра. Цікаво, ти убачить на стіні? Ось той убачив би. Треба його прибрати. Сука, сядись тут у траве. Что за хернёй тут воняет? Не додали больше фраз тебе, так? Стих. Стих. Гэта не назоўнік, гэта дзеяслоў. Убачылі, дарэчы, адтуль мяне ўбачылі. Ну, то бок з'явіўся гэты індыкатар. Так, як гэтыя тут стаяць? Як гэтых мне размансіць? Трэба ў спіну зайсці гэтаму чаліку, жоўценькаму. Але яны адзін аднаму ў вочы глядзяць, такое адчуванне. Бачыце? Па мінімапе, прынамсі, бачна. Упс. Гэтых двух я не бачу. Так. Сраные жуки. Угу. Так, ёсць такое ўражанне, што ўсё ж такі гэта... Зубоў сабе набудь спачатку. Посмотрим, на что загодишься.
А, чорт, не атрымалася. Так, трэба гэтага хлопца залутаць, пакуль ён яшчэ не падпаліўся, не падсмажыўся. Усё, ключики маем. Они снимают видео для выкупа. Выгнать его из пещеры! Ох, дзякую, апошнім набойчыкам забіў. Давай сюды. У іх помпа, і я помпу буду мець. Я иду! Вперед! Ах ты, сучка. Апошняе. Якое мачете, гэта ножик у ёжик. А, вылетела. Сюка. Ну як так можна? Ну гульня. Альсевіч, вітаночки. Я памятаю, гуляў у Far Cry 3. Мне падаецца, усе памятаюць, як яны гулялі ў Far Cry 3. Калісьці. Альбо хаця б бачылі гэтыя мімасы. Цікава, яно ж павінна была мяне каля гэтай вёскі захаваць, праўда ж? Адзінае, што я баюся, што з самага пачатку прыйдзецца ўсё гэта праходзіць. Было б добра, калі б яно мяне кінула б дзе-небудзь там, ведаеце, ніхуя. Пока. Так. Пачатку місіі. Хаця трэба трымацца, паміраць нельга. Ух, дзякуй за магнатэрыю. Дзякуй, Фэй, дзякуй. Там не бачна нікога. Так, там я бачу ще один був, правда ж, ми його лупили. Один був на стежці, во. І ось тут. Паспавлю. Треба клацати в 5 частей. А тут немає в 5 Old School. Ми вже проверяли гэта. Подвойное забойство не зрабіць. На жаль. Ну, хайдем тады. Ось до того чаліка. And his name is John C. And his name is John C. Вітанки, паладин, дякую великий. And his name is John C. And his name is John C. And his name is John C. Ну ў гэты раз будзе больш акшону.
Будем тут воевать зараз. Где б тут безпечней было, га? Ніхуя собі. А так нават прасцей, вы бачыце гэта? Ну не, ну хлопцы, ну гэта ж ну. Ой-ой-ой. Вось можна падкрэсліць праблему гэтай гульні. Бачыце, тут проста можна ісці ў лоб, і гэта будзе эфектыўней. Эфектыўней за тое, што ты будзеш сядзець і рабіць нібы ў стэлс. А чаму яны задам ішлі? Ну надо же. Не, ну гаўно здараецца, ну. Не пускайте его к пещере! Яшчэ самі выйшлі. Дзе ён? Усё? Карацей, у сраку, як гэты стэлс, ведаеце што? О, ён яшчэ ідзе. Так, Лёха, вітаначкі, паладзім. Так, Фэй панеслася. Я так мяркую, у вас скончыліся ўжо. Не ругайся, не лайся. Што ты сабе дазваляеш, а? Лиза, я иду! У лесе вырасце, што? Лаюцца яны. Ну, вось і ўся размова, а то гэтыя драбавікі, каму яны патрэбны? Лиза! А, черт! Ну што тут лутаць, божухна? Адзін гераін нібы. Лиза, я иду! Когда набойчиков мало. Так, на жаль, можна толькі дробязю паспаміць, але гэта не прышпільна. А што ты маеш на ўвазе, што дробязю? Патлумач, паладзін. А мне не падабаецца. Оу. Это видео. Ее тут нет. Нет. Прошу. Нет. Скажи мне, мама, папа, Мам. я люблю вас. Мам. Я хочу домой. Очень хорошо, давай так же еще раз. Нет. С большим чувством. Курва, ён ёбнуты. На всю голову. У вас там вроде наших натянул на беду. Оп! У сполох справа, як кажуть. У сенсі не може інша клавіша, просто ти просто в стелс не... Стелс-скул, ти найлепший. Я просто у стелс не можу. Може тут, слухай, не у сенсі використовуючи глушитель, а каб використовувати стрели, то бок то, що було у 4-й частині. Тільки стрелами можна було стелс робити. А? Цитра набила, а? Сестра набила? А? Так, Думаешь,
Думаешь, ты один из нас? 2692 драніка на рахунку. У мажора... На магнатерію не хапає, у вас один пропущений, як кажуть. Так, накладно. Ліза почакає, так як не усі скринці ще залутав. Ну, може бути такое, ну. Пошел ты! Ты злишься, Джейсон. Пяткою храпу. Ты злишься. Окей, я понимаю. Понимаю. Ведь без семьи кто мы, блядь, такие? Когда-то я ради сестры мог сделать что угодно. Я убил впервые ради сестры. Но этого ей было мало. Не-не-не-не, прошу. Ты понимаешь, в чем прикол, да? Наши любимые из-под тишка бьют каждый раз. Они говорят мне, говорят, вас, кого, блядь, ты выберешь? Их или нас? Нас или их? Как будто, блядь, мне еще нужно выбирать. Кстати, зажигалка твоя дерьмо. Ладно, хватит лирики. Это плохо, что Цитра сделала наколку. Теперь тебя можно убить, только полностью стерев. Все окей. Не плачь. Все окей. Джейсон, клянусь богом, мужик. Это правда прекрасно, что ты готов умереть за любимую. Так, хлопця і не забрали, то бок у нас засталася Ліза, тут і ми. В сенсі, што гэта такое? Не кажи, копченая Ліза. О, нам і зброю покинули усю. О нет, сейчас все рухнет! Надо прострелить трубы! Заблизько підійшов. А де тут труби? Тут нема нічого. Повсюду! Та ти що, ёб твою мать, зауважив я, ну ти погляди. Просто лейтенант Коломбо ніякий. Иду! Давай, давай, давай. А, блядь, тишей. Не бойся! Ой, анимашка. Не сюда! Определенно не сюда! Жар уже невыносимый! Черт! Слухайте, ну принаймні по інтерактивності історії третя частина поки що лепша. Чекай, а куди? Ні, не сюди. А, во. Для ідіотів намалювали веревки. Спокойно, Лиза, я иду! Не бойся, я тут! Боже. Не шевелись! У них Оливер! У них Оливер! Сейчас мы ему никак не поможем. Иди за мной. Блакитновокая, что такое ты? Правильно, девчину наперед. Ladies first. Отсюда только вниз, давай! Джейсон! О боже! Отшмуральный план. Курва. Что отбывается? О божахна. Это некий Джеки Чан, слухайте. Туда! Грузовик! Давай, давай, утрак, побегли. Он как на ладони! Иду за ним! Стреляй по тачке! Лиза, за руль! Что? Иди! Окей, окей. Цель в бензовак! Черт, не заводится.
Джейсон, стреляй, ёпта мать. Бясконцыя набой, гэта падабаецца мне. Нормалёва ўсё едь. Я не могу! Как мне справиться? Все нормально! Трен-ден-дер-ден-дер-ден-ден. Они в нас стреляют! О, блядь. По ним, Джейсон! Не дергай руль! Мне гэта падабаецца. Иди прямо, я же не могу прицелиться! Как мне сосредоточиться, когда в меня стреляют? Засяродзіцца не можаш. Ой-ой-ой-ой-ой. 10 и 2! Хочешь вести? Перенабівайся. О боже, о боже, о боже! Копченая цитра. Тут не шоссе, не могу! Кого боишься? Копов? Хабана. Зачем заглушила мотор? Не я! Он сам! Покрути ключ! Меньше газа! Да я... Ты о чем вообще? Лиза! Они... Лиза, ахвяра ленд-лиза. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. А як гэтае гаўно выжыла? Ачмурэць. Вось гэта бляха, як кот 9 жыццё мае. Они перед нами! Джейсон, впереди! Джейсон, давай хутчэй. Все нормально, есть? Поехали! Нарэшце. Серпантин! Серпантин! А мне больш гранатамёт падабаўся, ведаеш? Узяў пукалку сабе ў рукі. Мы уходим! Я все брошу! Быстрей! Быстрей! О да! Ублюдки не узнали, что их убило. Джейсон заебал мне, пизде, не кажи. Чуть не умерли, не попали в рабство, хороша рада! Лиза! Детки приехали и самозабиваются на свежем поветре, вот что отбывается. Но неяк так. Знаешь, куда забрали других? Наш Оливер теперь в каком... Это короткая оповедь про Far Cry 3. И Дейзи. А что Райли? Про Райли и Гранта тоже не знаю. Грант мертв. О, Джейсон, мне так жаль. Но я нашел Дейзи. Найду и остальных. Где она? В безопасности. Я покажу. Ну что, девчину свою вызволили? То бок увечер уже не будет так холодно нам. Дейзи сказала, что она в пещере под домом. Знайсці ўваход у пячору. Чакай, мы знаходзілі, я памятаю, я ж лутаў яе. Трэба будзе прапампаваць навычкі свае яшчэ. Яна крычала, я ўсе кінуў, гэта касяк перакладу. А, там арыгінальна крычыць, мне зараз званітуе. Дейзи, мне очень жаль. Ля, які азадак, вы бачыце гэты гарэх? Я нашла тут лодку. Ашалець. Ее починим. Это будет наш билет домой. Да, и прямиком на дно океана. Гэта які год, чакай, 12-й год. Ужо тады яны зрабілі гэтай Нужно? В дзеўчыне бадфіт. Ее нет. Ладно, я поищу. Чакай, куды ты адварочваеш, глядзі. Давай, посмотри. А адсюль яно не так выглядае, во, адсюль. Ля. Это што за нагавіцы ў яе такія? Поплывет. Я росла с лодками. Поплывет, поверь. І што, мне зараз плыць трэба? Ці гэта он просто накірунак мне паказвае, чакай. Куды ты мне паказваеш? Как дела?
Вось тут глядзець на воду. Гэта я не бою на выйсце паказваю, але... Ну так. Добра, давай. Ларка 13 год ўсё адно лепей. Ну... Ларку. Таксама не параўноўвай з пальцам штосьці. Што ты хочаш тут? Слухай, на што мне сюды было трэба было плыць, а? Так, выйсці з вады ён не хоча. Это вось рэшт корабля нейкі, што наход... Што ты хацеў? Ледзіна ты. Што? Мы ключ шукалі? Усё, ты там ежу смажешь, ты что? У выгельчика яна кулпаецца. На, ключ. О, нашлась. Раз уж Я не пачуў, што вы там збіраліся ўвечары газоніць. Ты не пачуў нейкую гульню касмічную з Ральфом? Напомни, а почему я, а не ты? я даю зажигание. Нейкі капчык на тое, каб лутаць космас. Розныя місіі сесійныя такія. Агулам там кап да 6 чалавек, наколькі я памятаю. Клёво. Дальше мы сами. Voidcraft ці нешта такое. Void Crew, так. З вами палячу, малайчынка. Шыкоўна. У цябе ўжо ёсць гэтая гульня? Ці ты будзеш карыстацца гэтым ключом Ральфа? Бо я, калі што, магу набыць яе сабе, гэту гульню. Яна не так ужо і дорага каштуе. Eat me. Але тут грыбоў, бляха, я б гэта не еў. Дык а стрыміць будзеце? Невядома са стрымам. Ты паладзін, ты ж... Што ты вярзеш? Якая гульня на сённяшні дзень? Я... Не, пиздю, я ўсё ж такі сяджу. Па-за стрымамі часам гуляю, так. Вось, але па факце... Я б сказаў так, што 90% часу, які я праводжу ў гульнях сёння, яно стрыміцца. Без варыянту. Old school арешнік кажа. Цікава асацыяцыя, ну. Давай, малая, распавядай, як ты там, што ты там? Уже усмехается. Мне каждую ночь снится Голливуд, а просыпаюсь здесь. Прости, что так вышло. Ты не виноват. Раней Ральф раней па вечарах стрыміў, я ведаю. Я ж, калі толькі сам пачаў стрыміць 2 гады таму, то... Не, год таму я ж на твішы прыйшоў. Такое і забіць можна гарэхам гэтым, ну. На твар сядзе ўсё. Няма паветра. Нужен план действий. Гэта ён праз працу зараз, наколькі я разумею, па раніцах стрыміць. Будь здесь и помоги. У асноўным. І ён казаў, што сёння не будзе стрыміць, бо будзе не дома, але зараз онлайн. Мы еле успели. Паладзін. А мы ўвечары будзем, пасля 7. Не волнуйся. А, так, ну так, слухай, дрымер, грибоў наелася, дык усміхаецца. Будь осторожен. Та ты шо? Клопаты. Якія клопаты? Пакіньце пячору. Не хачу. Я не хачу. Дай мне, калі ласачка, ўзмацняльнікі пачуццяў. А, во, што ты паглядзі. Голубы ліст.
патрэбны, каб у нас дыхаць было. Ну, не дыхаць у сэнсе. Спецыяльныя стрэлы, што падпальваючыя альбо разрыўныя, вы можаце знесці толькі 10 спецыяльных стрэл, у незалежнасці ад памеры калчану. Коктейль Молотова патрэбны. Так, стоп. Канцэнтрацыя, вяртаемся. Гаманец. Казуар патрэбны. Казуар патрэбны, і мне не падабаецца, што ў мяне патронаў мала. Кабана трэба забіць. Казуара і кабана. Казуара птушачку, кабана свінню. Трэба забіць. Голубая луна. Была такая песенька, памятаю. Я не так давно на раніцу перехоў пра справы. Так. Дык вось, там касмічны сімулятор каманды корабля. Трэба рамантаваць, бегаць. Во-во, менавіта ён. Я попался Васу. Мы с Лизой спаслись, но остальные все еще у него. Я не могу их спасти. Нужна сила, чтобы победить Васа. Я не могу тебе ее дать. Но есть та, кто может. Цитра. Ты готов? Цитра. Иди к ней. Кто она? Цитра — лидер нашего народа. Цитра — гэта лимон. Тебя к центру. Она раскроет твою силу. Ее храм в джунглях. Встретимся у ворот. Хорошо. Ляпался. Прышпільна. Так, недзе нам туды яжно ляцець, правда? Бачыце, тут мне не падабаецца, што мы былі, вось, мы тут былі, радыёвежу вызвалілі, але праз тое, што базу захапілі ўжо пасля рэспаўну, у нас тут няма. Так, куды ты мяне пасылаеш? Дзе гэты клічнік? Вось тут клічнік, ага. Давай спачатку мы вежу ўсё ж такі возьмем сабе. Алло. О. Так, напалм ё... Не, наколькі я памятаю, нема у меня тут напалма ніякага. Ё на продаж. 1500. Так, я хочу на вежу. Я хочу на вежу вось туды. Бачыце колькасць птушак на гэтай малой выспе? А чаму ў мяне гэты, дарэчы, пісталет? Так. Усё астатняе тое, што я абіраў... А, во. Вы заўважылі, дарэчы, што ў мяне быў пісталет іншы ў руках. А зараз з'явіўся гэты з глушителем. Багі, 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 багоў. Бог парковки, есть такое, я умею. Так, зараз мы захопім тэрыторыю. Мне трэба памятаць гэты казуара і свінні. А дакладней казаць дзікі. І адна свіня там яшчэ была патрэбная. Вось аленя бачу. Мне таксама з аленяў штосьці было там, але гэта мінка, падаецца, тычылася. Я ўжо гэта я бачу. Можна я гэта не буду глядзець? Не можна. Прамы шлях да Вальгалы. Не. Можу наадварот. У рай. Так. Олени 2. А, сбегла другая.
Скоро есть одна. Так. Где тут был? Грошки. Куфарчик. О! Подається 2 потрібно. Черт. І не кажи. О! Єсть. Давай сюди, виготовляємо. Больш гранат влезе. Так. О, варан. Гэта тыя драконы, якія поўзалі каля нас. Глядзім на мапу. Недзе вось тут, бачыце, можна вось сюды прыехаць захапіць, паспрабаваць. Дарэчы, во дзікі ёсць. Гучыць як план, слухайце, заехаць да дзікоў. Шкада, што казуараў там няма, але... Слухайце, а што тут, на гэтай выспе? Чаму тут птушкі гэтыя лётаюць? А, не гуля! Сука! Курва, каб ты ў пекле парылася. Гаўна квалак. Пиля. Так. Так. Го стралять з гаубицы. А у меня гаубицы пакуль нема тут. І верх... Рагатаць пры гэтым. Па кнопках не трапляю. А на дзіманыя лодкі выбухоўваюць тут? Так, вядома, тут усё выбухоўваем. Усё, што перамяшчаецца, усё выбухоўвае чамусь. Гэта ж Far Cry. Лол, ЗБС. Толькі бачыш вылеты. Вылеты. І я так разумею, зноўку гэтая вежа будзе не захопленая. Бо гульня захоўваецца толькі на кропачках. Пацягнуць. Я такую дзяўчыну не памятаю. А, гэта наша наступная задача. Мы з ёй на сустрэчу памусім ісці. Так, Old School казаў, што у нас тут. Якой халеры я нешта... А, чакай. То бок механіка такая, калі мяне забіваюць, гэты прагрэс не захоўваецца. Калі я проста выкідваю мяне, то захоўваецца ўсё. Вось тут яшчэ дзікі ёсць. Гэта ж дзік ці хто гэта? І козу... О! Ляцім сюды. Я кажу, ляцім сюды, лядзіна. Казуары і гэты ёсць. І гэты мне патрэбны. Як... Курва. Курва, дзік. Алло? Дзяніска, што хочаш? Мог до тебя дозвониться. Ты как? Я попался в Асу. Мы спаслись, но остальные все еще у него. Я не могу их спасти. Нужна сила, чтобы победить Васа. Я не могу тебе ее дать. Но есть та, кто может. Цитра. Ты готов? Цитра. Иди к ней. Кто она? Цитра — лидер нашего народа. Она проведет тебя к центру. Она раскроет твою силу. Ее храм в джунглях. У чацвёртым частцы яны нам... И во что Тигр. вляпался. Гэта, у чацвёртым частцы яны нам чакры адчынялі, а тут... Што? О, а што за ліст? Давай яе, давай, души яе. Оу.
Ось так ось. Ледь не адкіз з гэтай коткаю. Усё. Разобраліся. А што за ліст? Тут пячора? Згублений ліст. Так, гэта вышка фаст-трэвел толькі на аванпасты жоўтай іконкі лепей чарку адчынілі, а не чакру. Пляшку адкаркавалі, правда? Так. Гэтыя алені мне не патрэбныя. Да похеру, слухайце, тут гэтыя скрыні паўсюль валяюцца. Якія не зусім не цікавыя, і луту з іх маецца на ўвазе па грашах, ну зусім мала. 12 даляраў якіх. Так, з кім яны ваююць? Это все, на что ты способен? Боже! Он там! Хто? Дзе? А во. Окей. Стрейфимся, стрейфимся. Братан, надо поговорить. Давай. Слава богу, ты был рядом и помог. Я такі, я умею. Ты звяртайся, калі што. Хто тут рэкае зноўку? Во, нарэшце назбіралі. Туды... Ох, медведзяў шалупі. А я, дарэчы, медведзяў не сустракаў, то ці сустракаў? Я ўжо не памятаю. Так, тая вежа, куды я хацеў перамясціцца і не перамясціўся. Давай паглядзім у нас па мапе. Тут дзікі, і акурат побач з дзікамі нашая база гэта, якая мне цікавіць. Так, чекайте, мне ж зеленые расліны гэтыя патрэбныя, каб хілкі рабіць. Казуару іх там добра. Тое, што гэтая сабака там яшчэ... О, знаёмая база, мне падаецца, мы яе спрабавалі ўжо захопліваць, не? Шлюха наградила меня трипером.
Боже мой! Тюф-тюф-тюф-тюф-тюф-тюф. Такого ще не було, коли граната подарувалася під час проігравання кат-сцени. А ви де були? Йолупи. Так, вибачай, але мені потрібна твоя скора. Ёсть. Это все я. Так, давайте шукать диков. Яны тут побач мусять быць. Мы еще не закончили. Не поможешь с заданиями с доски объявлений? Як-небудь. Так. Где курва дик? Это свои. Так, зеленых листов набрал. Давай постараем себе лечилки. Медицина, леки. Все, только 2. Как скажете. Так, эй вы, фру-фру-фру. Пушки. Тут нічого не ходить, тут нічого не ходить. Бля, як я люблю насамрэч не гэтыя рэчы, калі трэба шукаць. Вось я тут. Яшчэ казуары ёсць. Давай да казуараў сходзім, можа хаця б аднаго заб'ем, бо аднаго я ўжо знайшоў. Та ну ты божухны. Чи спотыкаецца. О! Чия тут дубка? Свинячая. Так. Мне только одна потребная была. Парсючок, ти куди? Ти куди, мой маленький? Так, ще одною потрібно. Холера. Більш нічого цікавого. Так, ну ось ми тут каля казуарів. Гадость. І не кажи. Третя скора. А на халеру я збираю гэты. Так шмат.
Мне ж дзікі мы мусілі быць, правда? Каўчаны, тут козёл патрэбны, патронтаж, тут кабан патрэбны, то бок дзік. Гранатная сумка, тут олень патрэбны, тут медведь, зноўку кабан, ён жа дзік, і тут дзінга. Чакай, медыцынская, во. Собака. Где казуары? Казуары тут. Давай туды поглядим. Чамусьці на месца казуараў бадзяюцца свінні. О! Пробачьте, пушашки. Йо! Ось так, гаманец. Зноўку акула, каб цябе ліха, божахна. Каб цябе распярэзала ўжо. Ну-ка, што гэта такое? Что за крама такая? Чекайте, а что это у нас тут есть, а? Присоединяйся. Легче игры в мире нет. Давай. Ну-ка. Тренировка. Вы что гуляете? Техасский холдем? Блайнды, вялікі блайнд, малы блайнд, так, хутчэй за ўсё тэхаскі холдем. Отвечу. А мае карты можна паглядзець? Холд, ва-банк. Руку паглядзім. Блять, так. Чырвоныя, слухайце, 7 дама. 8, 9, 10, валет, может быть, так? 8, 9, 10, не. Лепш такое скидать. Пайсці, чакай, як скинуть. Холд падаецца гэта, так? Поднимаю. Отвечу. Отвечаю. Гуляем на покрукі. Чек. Трэба Міхаця клікаць, чаму? Не добавляю. Міхась добра гуляе от холдем? Ну, бачите, гаўно, якая карта. У нас просто вялікая дама была, і пры гэтым пры ўсім у нас маецца пара вальтоў могла быць у хлопцаў. Ну, вось пара восьмёрок. Чекнул. Чек. Патрабуем стрым па покеры All Stars, але ж там грошы трэба, слухай. О, Саймон, бачыце? Не, чакай, Саймон перамог таму, што кароль у яго быў велічэзны. Вось што. Таму мы б гэтую гульню прасралі. Как выигрывать? Та ты що? Давай зараз я тебе обнулю. Ты у меня просто по свете пойдешь жабравать. Закинешь 5 баксов або на фишки. Не, я стрыміць гэтыя гульні не буду. Блять, гэта адчувальнасць мышы просто шалёная. Алло, 4-7. 5-6-7, ну можа быць нейкі стрейт. Давай поглядзім. Я отвечаю. Кидываю. Кол. Чек. Вельмі карысна для гаманца. Так, пара пяцёрак у мяне ёсць, правда? 5-8, добра. Што мне засталося? Шасцёрку, па сутнасці. Так жа ж. Патрэбная шасцёрка, каб усё звязаць, але ж... Чек. Чекаем. Чакаем стрыта.
Заебись. Пасую. Пас. Кидаємо. Пара десяток у його. Дика... Що там був у холмі? Не показали? Ну, на опошній гэтай ось карті. Яке назовецца. Казик покрутись так само. Не, ніяких казику. Забудься, олдскул. Так, я на РДР покер гуляю опошні дні. Позавчора проіграв, став і прострілив суперника, який я за му карту гулять не сяду. О, нормас. Я ставлю. Пасує, давай. Будем глядеть, что там есть. Ну, такое себе говно. Давай, давай. Чек. Пело негро. Ставлю. Давай, давай, давай. Поднимаю. Ответь. Что ты поднимаешь? На 5 он поднимает. А у нас есть максимость стрита великого. Давай. Пятерочку поставим. Нема. Чек. Давай. Подниму. Пасую. И он пасует, то и пасует, у меня так само ничего. 3 валета. Ты не ждал такого. Вядома. Але ад чаго матляе так камеру, слухайце? Каб вы ведалі, я літаральна на паўміліметра толькі штурхаю мыш. І такое говно. Стой. Отвечу. Давай. Будем Я чекну. глядзець, што там ёсць. Пара пяцёрак. Гаўно. Чек. Гаўно не вартае увагі. Яшчэ адное гаўно. Я ставлю. Я чекну. Оставлю. Яшчэ адное гаўно. Чек. Оставлю. Правераем. Кого старейшая карта? У мяне. А, нават не ў мяне, глядзіце, яшчэ ў суперніка тое самае было. Фантастика. Подзялілі банк просто. Отвечаю. Голову опусти, ёб мать. Ой, божухна, а что за карта такая лезе говняная? Отвечаю. Прайс. Аллирую. Отвечу. Ще й рейзит гэта. Говно на 5. Колькі у мяне ёсць? Агулам 85 падаецца, правда? Я отвечаю. Так. Ты ёб твою мать, просто говнина. Чекнул. Чек. Я ставлю. Чекаю. Я чекнул. Не добавляю. Карате, хлопцы, бля, вы заенчили. Давай десятку. Ставку вижу. Поднимаю. Скидайте карты. Отвечу. Ага, говно отказала. О, ты, блядина. Нихуя нема. Ладно, давай поглядим, что у яго за карты. Тайрона. Король, дама, 9. У яго нічога не было. Хорошо. А у яго нічога не было. Ля, мы уже подняли $26. Аж мрэць. Вось гэта прагрэс.
Давай, давай, давай. Райс. Поднимаю. Ва-банк. Нормас. Хоча 57 кинуть. Неплохая карта, или такое себе. Давай. Отвечу. Калирую. Кол. Ля, усе у 4 гуляем. День добрий, Cybergames Channel. Вітанки тобі. Та давай, божих, на что мне Дальше без меня. каштує гэта. У нас пара валетаў ё. А у яго таксама... яго тут старейшы. Ля, сидзім як ёлупы усе з вальтамі. Оу. Все, давайте, 18 осталось. Блин. Иди к папе. Cześć, Cybergames Channel. Witam cię. Так, 14 у нас есть. Я поднимаю. Кол. Отвечаю. Отказываю. Давай на все и сходим. Я отвечу. Отвечу. Так, валет, жо минус. Да, детка, на Чёртовы всё. карты. Да, детка, на всё. Что у яго там? Пара 8. Не, ну такое толькі у гэтых, у покерах магчыма. Каб ты заходзіў з парай, твой супернік меў пару яшчэ пры гэтым. Лёва. Да, давайте, бывайте. Сука. Вот как надо. І не кажи. Десять пунктов навычак. Ты погляди толькі. Так, павуки. На 20% хутчэй плывем. Давай, мне падабаецца. Вывучаем. Зёлки. У 2 разы больш. Падальшчык. Вы зможете быстро схаваць тело. Не, дзякуй. По акуле. Адреналин. Регенеруецца на 50% хутчэй. Выдатна. Першая дапамога 2. Выдатна. Броня. Выдатна. Чапля. Што нам дае чапля, дарэчы? Бамбіст нейкі. Изготовленность надо выдаць на 25% лепш. Драпней пісталеты, кулеметы, драбашы. А гэта што? Ударом зверху. Гэта карысная навычка. Давай. Цвёрдая рука. За аптычным прыцэлам. Вот такое. Под водою. Вось гэта лепш прапампаваць, слухайце. Калі яно адчыніцца. Яшчэ 3 навычкі, слухайце. Тут усё, тут не ўсё. Давай гэтае лепш. І вось так. Готовы. Опана. Хай. Усю руку забілі. Так, што мы там казалі? Чаго мы тут шукаем? Ува што мы гуляем? Я памятаю, мне акула патрэбная была. Трошачкі акул можна? Літаральна 2. Ну, 3, мабыць. Не бачна. Шкада, што не бачна, шкада. Так, дзе наш клічнік? Ён недзе тут быў, не? Во, ён тут. Валера, як далёка. На Манакі, потым на вежу. За купала набіў, ну. Так, ось тут у нас ёсць, давай.
Быстрый продаж. Угу. Вертаемся сюда. Припасы у нас есть? Нема. Так, і... Драбаши не цікавить. Кулемет. До речі, може змінити драбаш на кулемет. ПКМ мається 1950, да? Калери. Але виглядає пришпільно, правда ж? А що на код? Ось гэтага. А, $50 не хапає. Калера. М700. Я б собі набив такую. Так, казали МС-16, 1700. И она типу имбовая. Ну давай. 1700. Сюда не... А, во, у нас 4-й есть слот. Заменить. Зменить. Сколько у меня грошей есть? 50. Так, зразумела. Абсталяваннем гэтым абвесам мы зоймемся крыху пазней. Так, бяжым у той бок. О, машинка стаіць. Няма чаго ездзіць па цэнтры. Для каго прыдумлялі правілы руху? Дарожнага. Так, спачатку вызваляем блокпост, потым лезем далей. Там будзе яшчэ вежа і ўжо потым клішнік. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Хо-хо-хо-хо! Ах ты ж! Гэта што за нахер? Ай, бля, ну пачынаецца, ну вось зноў. Зноўку выкінула. Што гэта за гармата такая? Так, хто мне там яе раіў? Што гэта за чалавек? Дрымер, гэта ты быў. Правда, не? Тоді. Так, ось тут недзе было по пачатку. Far Cry 3... Нешта я згубіў гэтае паведамленне. Паспрабуй паставіць у наладах сумяшчальна з Windows 7. Файла гэтага у экзешніка, правда, ты маеш на ўвазе? Бля, як далёка. Припасы есть у нас уже все. Алло? Дениска. Я не мог до тебя дозвониться. Ты как? Я попался в Асу. Мы с Лизой спаслись, но остальные все еще у него. Так, я зараз повесить мне задачу эту. Нужна сила, чтобы победить Васа. Я не могу тебе ее дать. Но есть та, кто может. Цитра. Ты готов. Иди к ней. Кто она? Цитра.
Ветер нашего народа. Она приведет тебя к центру. Она раскроет твою силу. Ее храм в джунглях. Встретимся у ворот. Хорошо. И во что я вляпался? Кажуть, порозмовляю з Цитриком, отримати завдання. Добре. Так, ну що ви тут? І не кажи. Поспел? Не, не поспел. Вот тебе! Подключилась сигнализация! Краху зламалася сигналізація. Я пам'ятаю, там гэты був крик нейкі. Своє, своє. Типу медведь ці хтось подобне тут у їх сидить. Выдохни, ёб твою мать. Ошалелая. Так, медвежья скура мне потребная. Так. Сюди. Так, и тут неподалеку была вежа, правда ж? Правда. Ось она там. Дела. Выполни задание с доски объявлений. Это нам поможет. Я тебя урою! Ты урод! Та що ти робиш, божухне? Золотай його просто. Ягор Цвік, вітанки, вітаночки тобі. Не пам'ятаю, кому з твоїх... Божух, ну виліз з машини. Я не пам'ятаю, як ми бачилися з тобою в минулих стримах. Але рада тебе вітати. Так, зараз залезем на вежу, потім пойдемо уже до гэтай цитри. Так, і у мене... І у мене... Колькі засталося часу? 45 хвилин приблизно. Там хтось мені писав у повідомленнях. Вибачаюся. Усё. Усё выдатна. Лепш, чым было хвіліну таму. Так, нам сюди. Просто я не з твіча гляджу. А як ти на твіче завесся? Я ж бачу, що ти на YouTube пишеш. Чекай, куди тут далі? Ось гэта, мабуть, не? Мета Ігори. Я зрозумів. Гэта добра. На Ютубе нам так само глядачі патрэбныя каментары. А то бачиш, один за усіх олдскул тягне. Чекай.
Драбіну пропустил. Так, скрынька хай будзе. Вежу захапілі. Выдатна. Даваецца. Так, я слышал, чуў трэньк, але не чую, не бачу паведамлення. Штосьці чацікі не адпрацоўваць як належыць. Жум. Вось наш клічнік. А гэта хто? Ля, сабакі. Сабакі, я памятаю, былі на штосьці прыдатныя. Ой, яшчэ адна, добра. Не, ну ты... шалеўшы. Вось так. Шкада, што гэта свінні. Не б не свінні, мне б дзікоў. Так, хадзі сюды. Толькі мне трэба было гэтых сабак забіць, каб... Стоп. Тут акула. У заплечніках тапір. У медыцынскай адная. Я ж толькі што літаральна залутаў 3. Вось халера. Залутаная, ну. Падзі тут да ўцям, ды здагадайся, што да чаго у гэтай гульні. Так, такі купіў, так, Пататач, гэта ты быў. Чаму ты не папярэдзіў, што яна такая, я праз яе загінуў. Я наблізіўся надта блізка да чаліка. Не, казуткі гэта мне не патрэбныя. Казуары. Вось, занадта блізка быў перад, як яго, супраціўнікам і падпаліўся ад яго. А то выявілася, што гэта нейкая падпальваючая зброя. Давай. У Лонгдарк ужо ўсё? Не, ты што? Ты што, яшчэ шмат у Лонгдарку у нас. Мы, па сутнасці, дзе мы? 30% у нас прагрэсія. Недзе такая, разумееш? О, 4 зараз ужо ёсць лячылкі. Так што пайшлі. Лонгдарк у нас па плане заўтра, у чацвер. Аўторак і чацвер. Штодзень, штотыдзень. З Дзяніскай сустрэцца, кажуць. А хто гэта? А, чарпашкі. Мы не дробныя букашкі, суперніндзя черепашкі. Панцыр носім, як кашулі. Таленты. Так, храм цитры. Давай сюда ее. Так, усушка утрусска адбылася. А ну хаваю, я з ёй усё гульню бегал. Ну, карацей, вось такое. Кто рядом с тобой? Неспадзявана гэта было, што яна падпаліла чаліка, я ад чаліка падпаліўся, там мяне яшчэ пастрэлялі, я так хуценька бля, і ўсё, і падох. Давай за Дзяніскай. Да, мы ўперад. Сюда, не отставай. Я разумею, так ты ж яшчэ і абвесы на яе купляў, табок нам трэба будзе і абвесаў набыць.
Яна так нават без абвесаў добра выглядае, слухай. Так, моладзь, як справы? За мной. Та ты давай за мной, боже. Марудила. Денис, ты привел сюда постороннего. Я нашел того, кто не подведет. Назад! Назад. А якая цаца, боже, ну ты гэт паглядзіце на гэтыя сцёгны. Та ты шо? Свою руку. У мяне есть што іншае паглядзець. Я о нем уже говорил. Ай, Говно, што говно? Old school. нет, во Франции. C'est la pankabawa. О, які прэс, паглядзіце. Ты што, спартзале не вылазіш? Мацоўня табе прапісана? Храбр, если смеешься в лицо смерти. Я ўмею. Искусно. Я Я дам. там іх калі адрэжу. Ля! Любишь шутки? Ха-ха-ха. Мало кто из посторонних видел этот храм. Нормальные пацаны бегают с цибулиной, винтовкой пистиком. Без ваших автоматов демерок. Занадто тактично виглядає. Екзотично виглядає. Ищу силу, чтобы победить Васа и спасти... Ой, А як же ж паладин про разнастайність? Ось гэта ось усё. Войско ради тебя. Ты агнец. Ты не один из нас. Тогда я стану воином. Очень смешно. Уходи. У него мой брат! Брат? Гэта таксама ягоны брат? Ты гэта просто сябраў ён, ты сябрou ён так называю. Вернуть его! У мяне есть адчуванне, што вас гэта ягоная, вось гэта вось ягоная сястра Цытра. А вас яго ейны брат. Не то, что потеряно. Мы паразмаўляем. И мы поговорим. Ну мы паглядзім. А ты шо, ёб твою мать, вы бачыце гэтае? Ёлы-палы. Ух ты! Да, Цитра заметила твой пыл. Цыцастая, блядот. Не, ну, Она имела в виду. грудь яе не надта вялікая, шчыра кажучы, яна такая упэўненая, я бы казаў, вось так. Не опасно? Але ты бачыў, як яна вось гэтай філейнай часткай сваёй управа-ўлева? Силы, чтобы Ух, спуститься. ух, ух, ух. Тогда пей. Ага, было сёння лепш. Ён літаральна гэта і казаў місіі з вызваленнем Лізы? Представь А што чаму я не... А, ну там, мабыць, я ў чаце глядзеў. то, что желаешь. Таму і не ўлавіў гэтага. Ён казаў пра тое, што яна прымушала яго забіць. А ей было ўсё мала, калі ён забіваў. Вось гэта ён казаў. О, чёрт. Ай, блядь, зноўку пачаліся гэтыя наркатрыпы. Паляцелі. Блядь. Карты. Далей што? О, это наши сябры. Оливер? Кит? Райли? Дык ён казаў, што ўпершыню забіў дзеля сястры. Ну, а я кажу, што, тыпу, вось гэтая Цытра, ягоная сястра. Знайсці прадмет, які належыць патрэбны Цытры. Стой! Та ты шо? Табе прымроілася. Ты бачиш, як дрэвы растуць? Гэта не чартаўшчына табе? Як у мульціку, правда? І пэу! З зямлі выскачалі. Это... Что? Гэта Рейден. Зараз так ведаеце на фоне Mortal Kombat. Ту-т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 у. І пачалося. Get over here. Бурбалки. Дык тут жа ж плаваць трэба, а не па мостах гэтых шагаць. Возьму тебя окровавленным, люблю мясо с кровью. Ты чего такой неласковый, а?
Хто гэта ўвогуле? Ты так близок к концу. Давай! Заканчивай! Так. Хочешь работать на меня? Выполняй мои правила. А гэта хто? Так, знайсці прадмет, які патрэбны цытры. Так, Васіль Чарнагорович пра гэта прамым тэкстам і казаў. Не? Блясь. І ўсё, і гамон. О, яшчэ одну набіваем. Я Цяніска, што ты робіш? убил Я на гэта не пагаджаўся. и младшего брата Райли. А потом я пошел за человеком в белом костюме. Я видел трущобы и бар. Было темно и грязно и опасно. И старинный нож? Да, старинный нож с украшенным лезвием. Откуда ты знаешь? Ты говорил во сне. На востоке, на территории пиратов, есть трущобы. Ладно, значит, не туда. Трущобы большие. Как будешь искать нож? Просто начну с человека в белом. А чаму яны вырашылі, што нам нож патрэбны менавіта? Троху дзіўнавата гэта гучыць. Привет. Один пункт навыкаў. Оп, і зачынена. Так, дзе? Во, глядзі, бачыш, калі нажаць. Ён захоўвае. А чаму... А чаму на первым страмы, калі мы гуляліся, ён не захоўваў? Я ж пробаваў шмат разоў. Мабыць, гэта проста перашкаджала таму першаму роліку у тыпу ўведзенню. Ён не дазваляў гэта рабіць. Так, а дзе нашы навычкі? Так. Заўсёды пад прыцэлам, калі выкарыстоўваеце правую клавішу і хочаце хутка перанабіць пісталет альбо вінтоўку, націскайце R. Навычка добрая, пасуем. Так, па вінтоўках пасуе. Вось так, яшчэ гэтае мы зробім, О, яшчэ знізу можна забіваць. Будзе. Ай, прыгажосць. Так, ГГ, у наркотрыпе вырашыў, што гэта нож, не кажы. Просто мяне часам здзіўляе гэта логіка. Мясцовая. Такая, троху дзіўная, не? Так, ну гэта мы вызвалі, мабыць, вось гэта ўжо па-за стрымом, гэта нейкія іспыты. Куды нам ляцець? Ёп, твою мать! Як далёка. Так, ну давай на пачатку хаця б вось гэтае зробім. Зараз, можа, вызвалім, можа, і не базу, ну, крацей, мы неяк паўгадзінкі яшчэ пагуляем, ды будзем разыходзіцца. Вось базу вызвалім сабе, дык адновім пукалку. У нас няма нічога на абвесу яе. Нам бы яшчэ дадатковыя слоты. Дадатковыя слоты ў сэнсе хіл-пойнты гэтыя.
Колькі нам тут засталося до гэтай базы? Що багато. Ты спрабаваў захавацца там, дзе было нельга гэта зрабіць. І не толькі. Памятаеш, мы потым яшчэ націскалі калі-нібы паміж гісторыямі гэтымі пунктамі. Вось, я так разумею, проста я некалькі разоў спрабаваў падчас вось гэтага уведзення, тыпу, нам толькі паказвалі гульню першасна, праўда? Вось, і там забаранялася гэта рабіць. А ўжо потым, калі мы пачалі бадзяцца па гэтых, і я памятаю, што нібы нават у лекара гэтага грыбнога мы спрабавалі захавацца, і не атрымлівалася. Але я магу нешта блытаць, вядома. Так, давайте. Яны ўдваіх там стаяць, два снайпера. Это ж пакуль што не зразумела. Сігналізацыя вось тут. Добра, давай спрабуем. Тра-та-та-та-та-там. Хтосьці на кулямёце стаяў уже. Давай, дзед, хвілінак 40. Мне яшчэ столькі прыблізна быць у мацоўні. Хвілінак 40. Хвілінак 40, кажаш. Не, будзе цяжкавата, шчыра кажучы. Давай паглядзім. Цікава, вось калі я адсюль зайду, ці я змагу адключыць. Чаму яна міргаце, цікава. Холодное пиво. Адыдзі. Это будет неплохо. Не глядзі сюды. Так, недзе там злева быў кулямётчык. Свежее мясо! Убить говнюка! О, бля! Вон там! Ау! Сигнализацию разбили! Та ти що? Так, просто стенку разрабы не поставили. Так. 8 доляраў. Зусім не шмат іх тут. Нейкія, бляха, жабракі на вас апрацуюць. Так, сюди. Скринька тут? Ось тут, напевно, ні? Ні. Так, крама. Дзе мае гэтыя рэчы, якія трэба прапампаваць? Не-не-не, вось гэтае.
Вось гэта змяніць. Глушак не ведаю. Мне глушак найчасцей не падабаецца. Вось гэта, вядома, так. Што у нас па грошах ёсць? Дзе мой гаманец? Сколько мне грошей? Аптычны ці каліматарны? Давай аптычны. Не хапае. Каліматарны? Не хапае. А, 99, боже. Вочы расплюшчы. Так, далее у нас что? О, а это что такое? Забытый эксперимент. Я так разумею, тут вода повинна быть, правда? Захопить радиовежу. Друг! Аванпост наш. Хочешь еще помочь? Посмотри на ту сторону. Так, зараз адаб'ем вежу, мабыць, яшчэ одну базу, і на гэтым ужо хопіць. Прыблізна паўгадзінкі праляціць за гэты час. Дзікі? А вы мне патрэбныя? А вось ён, так. Ёсць першы дзік. Дзік-пік. Гэй, мне ўжо толькі 2 было. Ну яшчэ раз, давай, я шую цябе. Фру-фру. Так, добре, другі. О! Ось так. Буйвол. Так, а патрэбны яшчэ дзікі, дарэчы. У меня было 2 чарцяжы. Так куди ти поляців, чекай. Блять, далеко. Не-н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 е. Ты боже, гэта бачыце. Ось гэта, бляха, я удала. Шаліць. Пайшоў за дзіком гэтым няшчасным. Здымай скуру хаця б з яго зараз. І не кажы. Яшчэ адзін, так, добра. Усё, падаецца, з дзікамі мы завершылі ўсё. Толькі вараны.
А што яны тут стаялі гэтым тлумам? І гэта я ім пашкодзіў чаму? Так, пабеглі. Вежа Не, ну ёб твою мать, зноў. Так, знайсці. Знайсці яе па гэтым, па шляху. Так, як чакайце паглядзець, куды ён, на які файл спасылаецца? Потому что тут скарот. Тут скарот. Блядство натуральное. Так, Uplay, bin, не. Bin. Так, сумяшчальны рэжым з Windows 7. З Windows 7. Ну што, спрабуем у такім выпадку. Не дапаможа, кажаш. Паглядзім, паглядзім. Всё роўна будзе лепш, чым нічога не зрабіць, правда ж? Ой, каб хоць нейкія прыкметы былі таго, што яно адваліцца, то было б яшчэ добра. А так... А уяві сабе, паладзін, калі дапаможа. Гульня. Працягваем. Так, змяшчальнасці паставіў рэжым. Менавіта. Аглядзець Бэттаун. Так, мы адсюль выехалі, правда? А па прадметах, чакайце, у мяне захаваліся мае прадметы. А гэта што я рабіў? З дзікамі я рабіў. Не захаваліся. Не захаваліся. Шкада. Дзе там гэтая вежа? Вось яна, вось сюды. Так, мабыць, не гэтую дубальтоўку трэба лупендзіць на дзікоў, а трабашом. Так, той кабан далёка адбег. Мяркую, што далёка. Дзе там вежа? О, ёжа. Яшчэ да вежа тут піліць і піліць. Так. Недзе тут мы пачалі ўжо чуць зноўку гэтае. Фру-фру. Давай, лутай. Так, зрабілі. Захавалі. Придется пакуль вось так рабіць. Нейкае актыўнае, пазітыўнае дзеянне і адразу захоўвацца.
Так, один, давай другі. Это мусить бути апошні. І що, нема? А во бачу, дубку. Так. Все, зрабілі. Захавалі. Вядома, што так. Ще пытайся у мяне. Нормас тут дзікоў, слухайце. Вось гэта насраны іх тут. Што на мяне бычыце? Ля смелыя якія. Нешта тут ё. Нейкая реліквія, не? Ха-ха, прышпільна схавалі. Павук. Секачы. Ух, якія іклы ў іх. Падымаюцца да мяне, не? Уявіць сабе, каб маглі. Чакай, во, вось сюды трэба. Почем? Так, колькі у мяне аператыўкі... Аператыўкі 16, падаецца. Я ўсё ніяк не назбіраю грошай, каб набыць сабе 2 плашкі па 16, каб было 32. Падаецца, часам будзе лепш. Пячора, багі... О, нейкая тут разваліны. Старажытна, але нас не цікавяць. Ну вось, па сутнасці глядзіце і ўсё. Не, я туды не хачу, той бок. Давай у гэты бок. Ау, вось сюды няма нічога? Бачыце, у нас тут база. Все ж таки ёсць. Так, 12:50. Заховаемся. Побегли в ту базу. Зараз один раз паспрабуем там усё зрабіць на гэтай базе. Калі атрымаецца, то добра. Не, то на гэтым завершым. Так, чорны дым. Мы прыйшлі хіба што, правда? Так, вядома, гэтая троіца. Ух, стойце, нейкі там тыгр леў.
А сигнализация вось тут тоже, ну, по центру. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Як нам лепш гэта зрабіць? Вядома, нам лепш за ўсё будзе збіць спачатку гэтую. 3 стрела патрабуецца, а потым ужо неяк адбівацца ад чарцей. Можна леапарда, рэчы, вызваліць таксама. Ой, жара, блин. Пристрелите меня. Ёб твою мать! Вот тебе! Так, котка вызвалена ці не? Не вызвалена. Готово. Коу. Я не пам'ятаю, леопард мені не потрібно був, наколькі я розумію. Так що хай живе. Смотрите в оба. Никто не должен отбить у нас аванпост. З'є зброю, алло. Чому нема ніякої... Нечего. Гэтай, тільки одна гармата. Шалеть. Брать задание с доски объявлений. А йди ти в пекло. Так, набуваємо набойчики собі. Кажуть, ще ноутбук треба. Так, набойчики, набойчики, набойчики. Во, 120 уже штості. Уже приємненько. Усё, захоўваемся. На гэта мы завершаем на сёння. Не на сёння, у сэнсе на Far Cry, так? Увечары яшчэ мусіць быць у нас гэты Void Crew разам з Раліфам, і я спадзяюся разам з Тодзем. Там побачым. Там насінхранізуемся прыблізна 7 вечара. Вось. Вядома, на Твічы зараз пойдзем у рэйд. Што мы тут маем? Незнарок маем. Раліфа маем. Угу. Стрымачынка яшчэ ёсць. Ой, так, у Раліфа мы былі на гэтым тыдні, правда? У панядзелак. Я памыляюся. Ну, Раліф стрыміць гэтага Спідермена. Давайте, да Раліфа. Да незнарока ў наступны раз пойдзе. Вам усім дзякую за прагляд, за ваши падабачкі, падпісачкі, ўсё гэткае. Надоўга не развітваемся, яшчэ пабачымся сёння. А вам зычу добрага дня і настрою. Як заўсёды, падтрымлівайце вольны беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Усім пакуль.